чым заўсёды гістарычная адукацыя ў беларускім дзяржаўным універсітэце адрознівалася ад іншых навучальных устаноў, там, дзе рыхтуе таксама гісторыку. І разумеюся тым, што тут вялікая ўвага надаецца навуцы. Навуцы студэнтаў, навуцы выкладчыкаў. Зразумела, што ось гэтыя кнігі, якія тут прадстаўлены, яны іх не так шмат. На самай справе зроблена намного больш. Гэта толькі за апошнія гады, і гэта не ўсё. І зразумела, што універсітэт гэта тая ўстанова, якая заўсёды жыве навукай. Не толькі вучэбны працэс, перш за ўсё мы тут дзеля арганізацыі вучэбнага працэса, дзеля вас, але у той жа час, як неабходная частка, не менш важная, чым вучэбны працэс, гэта навука.